Так, мы ў жывым эфіры, праўда, зайсці ўдалося толькі праз другую спасылку, на жаль. Ну, але тады трэба проста пазначыць астатнім, што гэтая спасылка тады будзе рабочая. Добра, давайце тады працаваць такім чынам і пачнем з таго, што ў нас сёння вельмі цікавая тэма для размовы. Гэта падзеі ўжо 80гадовай даўніны, падзеі, якія прывялі да завяршэння Другой сусветнай вайны ў Еўропе. І я сёння хацеў бы прадставіць нашых сённяшніх удзельнікаў абмеркавання, якія знаходзіцца зараз тут са мной у нашым эфіры. Гэта перадусім акадэмічны дырэктар Беларускага інстытута публічнай гісторыі Алексей Ростовскі. Вітаю всіх. Таксама сябра рады інстытута прафесор Павел Царашкович. Вітаю. Таксама побач з намі зараз прафесор Владимир Лобач, таксама сябра інстытута публічнай гісторыі. Добрый день. І Ірына Кашталян, таксама сябра рады, гісторык, зараз працуе ў Нямецчыне. Добрый вечер. Такім чынам, сённяшняя тэма для нашай размовы – гэта ці аджыў сваё дзень перамогі. Гэтая трансляцыя будзе адбывацца таксама на канале, таму калі у вас будуць пытанні да суразмоўцаў, вы можете іх пакідаць пад гэтай трансляцыяй у выглядзе каментароў, і мы іх будзем адсочваць і самыя цікавыя задаваць напрыканцы дыскусіі. Калі ласка, давайте пачнем, можа быць, вось з чаго. Здавалася б, дыскусія наконт таго, які дзень адзначаць 8-9 траўня, гэта наогул дыскусія пра тое, ці варта сённяшнім пакаленням помніць і шанаваць дзень перамогі. Не так даўно амерыканскі прэзідэнт Трамп наадварот вырашыў падкрэсліць значнасць гэтага свята і увесці яго святкаванне нават у Злучаных Штатах Амерыкі, чаго не было доўгія гады. Як бы вы паставіліся сёння да таго, што у публічнай прасторы зноў узнікае гэтая тэма, зноў пытаюцца пра тое, ці трэба святкаваць дзень перамогі, ці трэба неяк іначай паставіцца да таго, як яго прынята святкаваць у нашым рэгіёне. Такім чынам, якая ваша пазіцыя? Ці аджыў гэты дзень сваё, ці, магчыма, ім сёння карыстацца як днём памяці, нягледзячы на ўсе палітычныя маніпуляцыі, якія з гэтым днём мы сёння назіраем? Можа быць, Ірына, з вас пачнем? Ну, для мяне, як гісторыка, які ўжо шмат год працуе па тэме культура памяці пра вайну, не стаіць пытанне, в прынцыпе, пра адмену гэтай даты, іншае пытанне, як это выглядае ў грамадскім дыскурсе. В гэтым годзе асабліва вострая ўвага звязана з круглай датай. Пытанне, што ў наступным годзе такой увагі не будзе. І для розных сілаў, якія інструменталізуюць такія даты, будзе пытанне, што пакажуць у наступным годзе. Для мяне тэма вайны, в прынцыпе, прадстаўляе хутчэй тэму рэфлексіі пра тое, чаму мы вучымся з гэтай тэмы і куды мы далей пойдзем. Таму для мяне бліжэй больш вымярэнне дата памяці, дата прымірэння. 8 ці 9 траўня тут ужо не так важна, калі сапраўды гэтая дата не інструменталізуецца в кантэксце
ваяўнічым прапаганды новай вайны. І мы бачым гэтыя штучныя прывязкі да сучаснасці, калі адукацыйны эфект фактычна выглядае наадварот, калі тое, што павінна нас вучыць, і у тым ліку з той калектыўнай памяці, з якой мы сутыкаліся, што гэтую дату чакалі, таму што яна вызваляла, таму што пасля яе вайна скончылася, выкарыстанне гэтай даты для таго, каб паказаць, мы можам паўтарыць. Гэта абсалютнае скажэнне, мне здаецца, значэння гэтага дня. І я бы сказала, што, можа быць, у наступным годзе ў нас будзе магчымасць менш палітызаваць гэтую дату пры захаванні яе больш важнай сутнасці. А сутнасць у тым ліку пад пытаннем для нас знаходзіцца, таму што ўжо 80 год, як все мы ведаем, пасля гэтых падзей ужо чацвёртае пакаленне жыве, якое шмат хто з іх не знаёмы з тымі, хто перажыў вайну, і што далей з гэтымі датамі рабіць. Калі захоўваць, то в якім кантэксце яе прадстаўляць. Я лічу, што для Беларусі дата патрэбная, таму што гэта ў тым ліку паказвае нашу прысутнасць у еўрапейскім гістарычным кантэксце, дзе мы разам з іншымі народамі перажылі вялікую трагедыю, якая вось 80 год таму закончылася. Дзякуй, Ірына. Калегі, я не буду прымушаць, але спадзяюся, на першае пытанне адкажа кожны з вас. Все ж таки аджыў гэты дзень, ці трэба яго перажыць у нейкім іншым фармаце? Можа быць, спадар Павел? Ну, на мой погляд, азначаць гэтую дату трэба. По той простай прычыне, што калі браць сусветную гісторыю, то, безумоўна, гэта была самая маштабная, самая вялікая і самая страшная вайсковая трагедыя. І звяртацца трэба да яе, і асабліва ў нас у Беларусі, таму што я лічу, што да гэтага часу у нас няма такога цэласнага ўяўлення пра тое, што адбывалася на нашых землях 1 верасня 1939 года і да завяршэння Другой сусветнай вайны. Да гэтага часу у нас все ж такі аднабаковы падыход, які трэба пераадолець, каб мы ведалі пра вайну ўсё. А не толькі пра подвігі савецкіх партызан, а і пра другі бок партызанкі, і ведаць пра тое, што ў нас была не толькі савецкая партызанка, а былі і іншыя. І шмат яшчэ ёсць эпізодаў Другой сусветнай вайны, пра якія мы ведаем мала. І самае галоўнае, вось такой цэласнай карціны, чым была Другая сусветная вайна, для Беларусі у нас, на жаль, пакуль яшчэ няма. Дзякуй. Можа быць, Алексей бы подключыўся? Так. Ну, я просто думаю, что мы вельмі часто потрапляем у пастку, калі спрабуем выбудоўваць свайго роду контрнаратыву, то есть адштурхоўвацца ад таго, што робіць беларуская ўлада, і рабіць насуперак. Я думаю, што гэта таксама нейкая свайго роду залежнасць. Мне здаецца, што калі мы кажам пра нейкую грамадзянскую супольнасць, то трэба выбудоўваць сваю такую версію гісторыі, якая будуецца на прынцыпах разумення гісторыі, спачування і аб'ектыўнасці. І таму, так ці інакш, мы зноў жа прыходзім да непазбежнага факту, што Другая сусветная вайна была такой падзеяй сусветнага маштабу, і быў маральны кансэнсус
па тым, што вось нацызм — гэта страшэннае зло, і перамогу над ім як бы святкуюць як нейкі трыумф чалавечай цывілізацыі. І так ці інакш, як бы для беларусаў, для беларускага народу гэта вайна была страшэннай падзеяй, якую нашы продкі перажылі. Так, бо ў маім выпадку не ўсе перажылі. Дзед загінуў на вайне, бацькі перажылі акупацыю. Вось. І іншая рэч, як бы, як гэта азначаць. Так ці інакш, 9 траўня ўжо стала той падзеяй, якая въелася ў практыкі, у народную памяць, і вытравіць як бы адтуль цяжка. Як бы для многіх гэта стала ўжо такой падзеяй, якая звязвае са светам дзядоў. І мне здаецца, што нейкім чынам дэконструіраваць это было б і безмэтава, і выклікала б вялікі супраціў. Таму што так ці інакш людзям патрэбна мець нешта пазітыўнае ў сваёй памяці, як бы, і дзень перамогі — гэта тое, што дазваляе сябе так адчуваць гонар, які людзям в прынцыпе неабходны для калектыўнай ідэнтычнасці. Калі хто хоча святкаваць як бы 8 траўня, я думаю, што нічога ў гэтым дрэнна няма, як нічога дрэнна няма і ў тым, што Трамп вырашыў всей Амерыкай святкаваць дзень перамогі. Галоўнае, каб не мяняўся гэты маральны кансэнсус пра тое, чым была вайна, і што нацызм быў злом, і што павінен быць все ж такі адноўлены гэта нейкі маральны кансэнсус чалавецтва над урокамі вайны. Дзякуй, Алексей. Якраз тут тэма народнай памяці, і будзе лагічна, калі працягне спадар Владзімир, бо памяць пра вайну была рознай. Спачатку гэта было хутчэй не пра трыумф, а менавіта пра трагедыю ў большай ступені для людзей. Вось як змянялася, можа быць, гэта ўспрыманне вайны, перамогі з часам у беларусаў, і наколькі сёння гэта застаецца менавіта такой народнай датай, а не чымсьці ідэалагічна навязаным? Дзякуй. Я, в прынцыпе, згодны з усімі выступоўцамі, што гэтую дату адмяніць немагчыма, бо яна мае такі сутнасны змест, вельмі важны, як бы і для калектыўнай памяці, і для памяці індывідуальнай. Але калі мы гаворым пра народнае ўспрыняцце рэальна, то само слово «перамога» ў ўспамінах в прынцыпе не гучыць. Там гаворыцца пра страх, пра жах, пра вось гэтую трагедыю. І ў гэтым сэнсе, напэўна, было больш зразумела і больш аб'ектыўна, па праўдзе, каб гэта быў дзень памяці і смутку. Бо народным усведамленні это жудасная трагедыя, дзе няма месца фанфарам і гэтым парадам. А ёсць памяць пра жудасныя ахвяры, пра вось гэтую зямлю, якую Тимоті Снайдер так і назваў крывавыя землі, дзе Беларусь эпіцэнтр па вялікім рахунку. То я думаю, што пры захаванні і важнасці гэтай даты мы мусім іначай асэнсаваць яе. І ні в якім разе не праз вось гэтыя бутафорскія парады, калі ускладаюць венкі у форме НКВД, беларускія чыны. Это просто здзек над гэтай рэальнай жывой памяццю. Дзякуй вялікі. Давайте тады зрушым трошки далей, і вось такое пытанне да ўсіх, хто захоча адказаць. Калі тэму завяршэння другой сусветнай і дзень перамогі пачынаюць інструменталізаваць, кажуць, што маўляў, паглядзіце, гэта свята актуальнае, таму што нацысты в Европе, яны не спяць, яны хочуць адмяніць все гэтыя святочныя ўспаміны, все гэтыя гістарычную памяць,
І робяць гэта такім чынам, што паўсюль па Еўропе зносяць помнікі воінам-вызваліцелям, воінам-інтэрнацыяналістам, то бок знішчаюць памяць па савецкага салдата-вызваліцеля. І як бы гэта такая вось прыкмета таго, што вся Европа займаецца рэвізіянізмам, і толькі ў нас яшчэ застаецца такая правільная гістарычная памяць пра тыя падзеі. Вось наколькі вы згодны з гэтым сцвярджэннем, што пераасэнсавання савецкай вось гэтай спадчыны помнікаў, прысвечаных Другой сусветнай вайне, яны азначаюць вось такі рэвізіянізм і некую пэўную рэабілітацыю той нацысцкай ідэалогіі, якая панавала калісьці. Можам з мяне пачаць, а пасля астатнія працягнуць. Як гісторыкі мы не можам як бы чорна-бела бачыць гэтую сітуацыю, яна больш складаная, мае шмат вымярэнняў, і насамрэч гэта пра тэндэнцыі не аднаго году, якія в канкрэтнай асобнай краіне могуць адрознівацца. Зараз гэта асабліва бачна у сітуацыі вайны, калі помнікі, звязаныя з таталітарным рэжымам, які ўслаўляецца бокам, які зараз праводзяць агрэсію супраць іншых, яны ўспрымаюцца як зброя ў пэўным сэнсе. І вельмі добра Павел яшчэ ў папярэднім адказе сваім сказаў, што мы павінны бачыць усю карціну. Мы бачым знос толькі савецкіх жаўнераў, ці мы бачым, в прынцыпе, як у тым ліку і ва ўсходнееўрапейскім рэгіёне зносяцца розныя помнікі. Вось была розная партызанка, армія краёвая, якая змагалася з нацыстамі. Мы бачым, што знічтажаюцца месцы памяці з ёй звязаныя. І, адпаведна, розныя бакі прыносяць змены ў гэты ландшафт памяці, якія у пэўным сэнсе дазваляюць змянення пластоў гісторыі. Не заўсёды гэта пра перапісванне, але гэта такія працэсы, в якіх менавіта спецыялісты павінны стаць рухавікамі ведаў пра тое, што маецца ў гэтым ландшафце памяці, што з'яўляецца праблематычным, і які пасыл несуць помнікі. І з майго вопыту знаходжання ў Нямецчыне я бачу, што тут таксама ёсць розныя па пасыле помнікі, якія могуць быць праблематычнымі, але хутчэй не знос іх, а размяшчэнне ў кантэкст і крытычная размова пра тую спадчыну, якую яны нясуць. Яна мае большы адукацыйны сэнс у параўнанні з тым, каб проста зносіць. Іншае пытанне, калі гэта не звязана з пахаваннямі, калі гэта тыпавыя помнікі, якія не маюць эстэтычнай нейкай якасці мастацкай, якія масава рассеяны па канкрэтнай тэрыторыі, і адпаведна ёсць пытанне, ці мае сэнс захоўваць всю колькасць такіх помнікаў. І мы бачым на прыкладзе той жа Літвы, дзе з савецкім мінулым правялі прадумванне і былі размешчаны савецкія там Леніна помніка і так далее у адмысловы парк у Друскіненкаю. Калі атрымоўваецца, што помнікі не зніклі, але яны знайшлі сваё месца, дзе можа быць лепшая адукацыйная праца арганізавана. Таму у гэтай справе гэта вельмі непростая размова, і у кожнага можа быць сваё меркаванне, і
Не абавязкова як бы адназначна, але што адназначна нельга спяшацца, тут нельга падыходзіць без экспертнага меркавання і нельга ісці на паваду канкрэтнай палітычнай кан'юнктуры. Але ёсць праблема з, в прынцыпе, ўсім усходнееўрапейскім рэгіёнам, з дамінацыяй помнікаў. Гэта не толькі пра помнікі савецкім жаўнерам, якія прадстаўляюць сабой таталітарнае мінулае, якое, вось, напрыклад, у Беларусі недастаткова прааналізавана, прарэфлексавана, не было трыбуналу над камунізмам і асэнсавання злачынстваў, які звязаны з гэтым рэжымам. І вось пераламіць дамінаванне гэтага таксама ў пэўным сэнсе таталітарнага дыскурсу, прывесці к дэкадаванню гэтых помнікаў. Вось напэўна, важны шлях, але ён павольны і павінен быць з удзелам спецыялістаў. Дзякую, Ірына. Можа быць, штосьці хочуць дадаць іншыя нашы выступоўцы? Ці все ж таки лічыць знос помнікаў, асабліва ва ўсходняй Еўропе, за прыкмету адраджэння нейкіх нацысцкіх поглядаў у іх палітыкаў? Ну, з дазволу я б колькі слоў дадаў. Я лічу, што все, што датычыцца пахаванняў тых, хто загінуў у змаганні з нацызмам, то гэта катэгарычна нельга кранаць і чапаць. Без адносна таго, ці гэта савецкія жаўнеры, ці гэта армія краёва, так ці іначай, гэта людзі, якія загінулі у вайне з нацызмам. І тут, калі гаварыць аб'ектыўна, ну, скажем, при вызваленні Польшчы польскую зямлю лягло недзе пад 500 000 савецкіх салдатаў, і при набліжэнні мы разумеем, што гэта людзі, в тым ліку з-пад Баранович, з-пад Браслава, з-пад Ашмянаў, з-пад Барысава, то бок і нашыя землякі. І магілы кранаць нельга. Што датычыцца астатніх мемарыялаў, то, мне здаецца, тут павінна вырашаць менавіта грамадская думка канкрэтнай краіны, канкрэтнай тэрыторыі, раёна, рэгіёна, горада, неважна. Бо сапраўды вельмі шмат такіх, я б сказаў, паказушных, умоўна кажучы, помнікаў, якія працавалі толькі на ідэалагему. І, власна кажучы, з памяццю пра загінулых, ну, мелі мала агульнага. Дзякую. Ну, я тут, можа, дадам таксама, што, па-першае, не ўсё так адназначна, як малюецца ў прапагандзе, паколькі не паўсюль зносяцца помнікі, таму што справа ідзе найперш пра ўсходнюю Еўропу, тыя краіны, якія былі ў зоне савецкага панавання, але нават калі мы кажам пра ўсходнюю Германію, якая зараз стала часткай Германіі, то там па-ранейшаму працуюць пагадненні, і ніхто помнікі савецкім салдатам не чапае. Тое ж самае, напрыклад, і ў Аўстрыі, дзе пасярод Вены ёсць мемарыял савецкім салдатам, цытата Іосіфа Сталіна, і ніхто той мемарыял не чапае. То бок мова ідзе ўсё ж такі пра тыя краіны, якія найбольш адчулі на сябе, скажам, панаванне Савецкага Саюза пасля вайны і ўспрымаюць гэта такім траўматычным, тое, што для іх канец вайны стаў адначасова пачаткам усталявання чужой камуністычнай гегемоніі. І ясна, што зараз гэтыя помнікі яшчэ ўспрымаюцца ў кантэксце таго, што сучасная Расія, яна як бы з аднаго боку ўзяла апеку над гэтымі помнікамі, але яна і тасамляе сябе. То есть там, дзе гэтыя помнікі, яны як бы служаць такім напамінам пра тое, што гэта была расійскай зямлёю, і што расійскае войска сюды можа вярнуцца. Ясна, што для многіх народаў гэта такія як застаюцца сімваламі пагрозы. Іншая рэч, што мы можам разумець гэтыя клопаты пра сваю бяспеку, пра сімвалічную бяспеку, але так ці інакш ўсё роўна павінны вяртацца да маральнага кансэнсуса пра
тое, што тыя людзі, якія загінулі ў барацьбе з нацызмам, я тут цалкам пагаджаюся з Владзімірам, но іх магілы чапаць ні ў якім разе нельга. І мне падаецца, што вот ёсць зярно вельмі слушнае ў словах Ірыны пра тое, што з гэтымі помнікамі можна працаваць. У тым плане, што іх можа не варта знішчаць, але можна рабіць свайго рода апрапрыяцыю. То есть калі вам не падабаецца, што там ёсць савецкая сімволіка, ёсць савецкія цытаты ці расійская мова, то в прынцыпе можна проста іх перайначыць. Можна займацца тым, каб іх перакласці на іншую мову, пазначыць іншымі сімваламі і ўвесці ўжо іншы культурны інтэлектуальны кантэкст. Таму я, напрыклад, супраць знішчэння помнікаў, але за тое, што з імі можна працаваць і іх мадыфікаваць. Можа быць, я трохі дадам, сапраўды, што вось праца на ўз'яднанне, а не на раз'яднанне, яна не на варажнічую, яна ключавая. Бо я вот глядзела перад нашай сустрэчы, у России вот специально в 2023 году створаны единый реестр памятников, уничтоженных в недружественных странах. Уже в самой назве ідзе як бы на раз'яднанне. А з іншого боку, вось я працую в Бухенвальдзе, у нас складанае месца, і ў тым ліку ёсць вядома ўсім таксама беларусам помнік ГДРаўскі, куды таксама дэлегацыі з БССР ездзілі і так далее. Пытанне, што зараз, калі працуе адчыненая для наведвання тэрыторыя былога канцлагера, то людзі больш яго наведваюць, але сапраўды вядзецца праца па іншаму асэнсаванню гэтага помніка. І як прыклад, у мінулым годзе у нас была арганізавана нават конкурс сярод мастакоў, якія займаюцца светлавымі шоу, і яны зрабілі адмысловую анімацыю гэтага помніка, якая прыцягнула больш за 50 000 людзей, якія спецыяльна прыязджалі аўтобусамі, каб паглядзець на гэты помнік. Помнік, дзе пахаваныя ахвяры, у тым ліку савецкіх салдат там пахавалі. І гэта можа працаваць і зусім па-іншаму успрымаецца. Акрамя таго, што гэты помнік сам па сабе гэта сведчанне эпохі, і разбірацца, як ён паўставаў, чаму яго зрабілі, гэта вельмі важна. Я таксама магу сказаць, як-то з песні слова не выкінеш, вся гісторыя павінна быць падстаўленая. Я працую в аддзеле савецкага спецлагера, гэта пасля вайны 45-50 в Бухенвальдзе был, і гэта як в іншых зонах акупацыі, адзін са створаных лагероў, куды патэнцыйную пагрозу вяртання нацызма у Германії людзей, якія мелі абцяжарнае нацысцкае мінулае, паліцэйскіх і актыўных партыйных дзеячоў гэтак далей размяшчалі. І якраз-таки в ГДРаўскі час гэтая тэма спецлагера 5 год, в якім было больш за 28 000 чалавек, чацвёртая частка памерла. Вось гэта гісторыя замоўчвалася. Зараз яна прысутнічае разам з гісторыяй вось гэтага ГДРаўскага мемарыяла. І гэта все паказвае, наколькі складаны гістарычны кантэкст, і калі хоць адно са звучбоў прыбраць з гэтай гісторыі, яна будзе непоўнай і будзе аднабокай. Дзякуй, спадар Павел, хацелі б вы далучыцца да дыскусіі ці перайдзем да іншай тэмы? Ну, літаральна некалькі словаў. Но я згодны з Алексеем, што все ж таки масавае знішчэнне помнікаў, нават там і ў Польшы тое самае, яна все ж таки перабольшаная. Ось. Але все гэта сведчыць пра тое, што тэма другой сусветнай, яна працягвае. Гэта тое, што баліць. І, напэўна, патрэбны большы час, каб не было спакусы займацца інструменталізацыяй. Я просто хочу привести прыклад адной з моих самых таких улюбленых мест у Беларусі, як не дзіўна. Гэта нямецкія вайсковыя могілкі каля Вішнева. Бліжэй, здаецца, да Богданова. Вайсковыя могілкі Першай сусветнай вайны.
І вось паглядзіце, іх ніхто не кранаў там пасля другой сусветнай, і зараз таксама вось ніхто не спрабуе. І гэта такое вось дзіўнае месца для асэнсавання таго, што вайна гэта зло для ўсіх. І я яшчэ прывяду такі прыклад. У свае часы у падлеткавым узросце я ўбачыў у Карпатах таксама помнік салдатам Першай сусветнай вайны Супольнай. Там адзіны помнік быў пастаўлены і рускім войскам, і аўстра-венгерскім. І быў вельмі такі кароткі кранальны надпіс, што гэта памяць о бессэнсоўнасці той вайны. Магчыма, мы калі-небудзь дойдзем і да такога ж асэнсавання другой сусветнай, што перадусім гэта зло, а потым ужо хто перамог, каму ставіць помнікі, каму знішчаць і гэтак далей. Дзякуй. Зразумела, што агульны кансэнсус тут хутчэй пра тое, што самі па сабе помнікі яны і не шкодныя, і не добрыя, але гэта тая гістарычная памяць, якую мы раздзяляем, і трэба проста да гэтай памяці ставіцца з належнай павагай. Але давайте пяройдзем далей, і наступная у нас такая важная тэма, гэта тое, што робіцца з памяццю пра другую сусветную вайну сённяшняй Беларусі. Все вы ведаеце, што апошнія гады гэтая гісторыя праходзіць пад такім брэндам, назвай, як генацыд беларускага народа. Гэта тэма, якая чамусьці стала такой вось раскручанай менавіта апошнімі гадамі, хаця весь час пасля завяршэння другой сусветнай гаворка шла пра тое, што беларусы шмат пацярпелі ў вайне, што там кожны чацверты загінуў у Беларусі. Пасля гэтыя лічбы пачалі павялічваць, кожны трэці. Але не было ўсё ж такі вось гэтага такога перакоса ў тое, што адбываецца генацыд. Бо генацыд мае пэўнае юрыдычнае вызначэнне, мае пэўнае вымярэнне, якое міжнароднае права, міжнародная палітыка вызнаюць. І вось пытанне да прысутных. Ці падзяляеце вы такую рыторыку у дачыненні да публічнай памяці пра другую сусветную як генацыд менавіта беларускага народа, і ці магчыма разважаць пра гэта сёння ў нейкіх іншых тэрмінах, калі вам не падабаецца па нейкіх прычынах выкарыстанне менавіта такога словазлучэння? Может быть, Алексей, вы тады пачнеце. Добра. Тут трэба разумець, што сам тэрмін генацыд, ён, конечно, мае юрыдычнае паходжанне, бо быў распрацаваны якраз у рамках міжнароднага права, калі стаяла пытанне менавіта, што рабіць з тымі, хто развязаў другую сусветную вайну, хто будзе несці за гэта адказнасць. І відавочна, што сам тэрмін ён убудоўваецца вось у гэтую сістэму пакарання, так? І агулам была ідэя, скажем, увесці яго ў дачыненні да савецкага народа і у тым ліку на Нюрнбергскім трыбунале, таму гэта ідэя вельмі даўняга паходжання. Іншая рэч, што в прынцыпе зараз ўжо, мне здаецца, бессэнсоўна праводзіць суды, як это робіць зараз у Беларусі генпракуратура, таму што это ўжо мінула столькі часу, і судзіць мёртвых это неяк агулам бессэнсоўна, да? То есть з імі ўжо павінны працаваць гісторыкі, ў першую чаргу, а не пракуроры. Гэта адна рэч. Іншая рэч, што калі мы выкарыстоўваем тэрмін генацыд, то мы таксама патрапляем у такую пастку катэгорый, што самое наўжыванне набывае іншае палітычнае вымярэнне, калі дзяржавы пачынаюць мерацца сваімі ахвярамі, хто больш пацярпеў, і мы бачым, што это не толькі ў выпадку
скажем, актуальна выкарыстанне генацыду ў Беларусі, але як бы гэта агулам такая вельмі характэрная фішка для ўсходняй Еўропы, так, бо тут усе як бы ахвяры генацыду, і кожны мераецца тым, хто больш пацярпеў. І гэта такая нейкая вельмі заганная такая гульня, тому што ну, яна шмат у чым вядзе ну, да скажэння рэчаіснасці. І ў дадзеным выпадку, калі мы кажам пра той жа выпадак Другой светной вайны, то мы разумеем, што в прынцыпе у нацысцкіх акупантаў не стаяла задача знішчэння беларусаў як такіх, што падразумевалася б тэрмінам генацыд. Были, конечно, то, что мы можем назвать массовыми забойствами, карными операциями. И мне здаецца, што сапраўды ёсць вялікая праблема, што вось гэта страшная частка вайны, яна ў значнай ступені недарэпрэзентаваная. Калі мы кажам, напрыклад, пра заходнюю навуку, а тым больш заходнюю масавую свядомасць. Тому што так ці інакш, як бы вось Холакост гэта стала той трагедыяй, пра якую ведаюць усе, так. Бо ну, на гэта працуе вялікая такая індустрыя веды, адукацыі, і гэта стала феноменам масавай культуры. Калі мы кажам пра карныя аперацыі супраць беларускіх вёсак, то тут гэта нікому не важна, не цікава, апроч саміх беларусаў. Ну, вось толькі што можна згадаць недаўні прэцэдэнт, калі ў Нямецчыне на лейпцыгскім кніжным фестывалі атрымала прэмію пераклад на нямецкую мову вось этой ну, салоты для беларусаў кнігі «Мы з вогненнай вёскі», так, дакументальнай пра гэтую трагедыю. І это, ну, хоць ёсць нейкі ўжо пазітыўны стымул пра тое, што вось сама веда пра нашы крывавыя землі, яна ўсё ж такі пашыраецца і на захадзе. І, можа быць, у гэтым ёсць нейкі сэнс таго, што робяць зараз, калі ўздымаюць усе гэтыя рэчы, але ну, гэта робіцца ну, так неправільна, што хутчэй вядзе да нейкага ачужэння захаду, які гэта ўспрымае адразу як нешта фальсіфікаванае. Мне здаецца, што тут вот такая нейкая пастка, да? Бо гэтыя веды, гэтую трагедыю пра яе трэба распавядаць, пра яе трэба ведаць, але тое, як это робіць генеральная пракуратура, настолькі у сваім палітызаваным рэчышчы, што ну, яно больш адчужае, чым прымушае прыслухацца да гэтай ну, такіх горкіх ведаў. Дзякуй, Алексей. І часам падаецца, што вось вся гэтая размова пра генацыд беларускага народа была патрэбная выключна для таго, каб агучыць суму рэпарацый, якую там Беларусь хацела бы спагнаць з Германіі, якая там налічвае у золаце, по-моему, запас больше, чым ёсць на ўсёй зямлі разам узятай. І выглядае, што гэта сапраўды заразна, таму што да гэтага марафону падключаюцца і палякі, якія таксама пачынаюць з Германіі патрабаваць рэпарацыі, недаатрыманыя за савецкімі часамі. Але все ж таки, коллеги, давайте працягнем. Ці мае, на ваш погляд, права весціся гаворка пра генацыд, і што гэта дадае ці, наадварот, хавае такое словавыкарыстання ў выпадку да беларускай гісторыі? Спадар Павел, так. Тут, перш за ўсё, трэба звярнуць увагу на тое, як узнік тэрмін генацыд. Сапраўды, гэта тэрмін юрыдычны, але гэта не ўсё вымярэнне гэтага тэрміну. І тут трэба ведаць, што аўтарам яго стаў наш суайчыннік, наш земляк Рафаэль Лемкін, які нарадзіўся у 1900 годзе у ваколіцах Ваўкавыска. Пазней ён скончыў Львоўскі універсітэт, быў юрыстам, у 39-м прокурорам, здаецца, нават высокую пасаду займаў у Польшы. У 39-м годзе
ён здолеў уцечь спачатку з Польшы ў Літву, а потым у Швецыю, а потым у Злучаныя Штаты Амерыкі, дзе вось ён менавіта ў 40-е годы падчас вайны пачаў вось фармуляваць тое, пра што Уинстон Черчилль казаў, што мы сутыкнуліся са злом, якое не мае назвы, якое не мае імя. І вось сапраўды Лемкін сфармуляваў гэты тэрмін генацыд, але тут трэба ўлічваць тое, што свае даследаванні генацыду ён пачаў значна раней, яшчэ ў 20-е гады, і ён лічыў, што першы прыклад генацыду гэта генацыд армян у Османскай імперіі. Ён лічыў, што такія прыклады былі і раней, ну, у тым ліку знішчэння рымлянамі насельніцтва Карфагена і гэтак далей, гэтак далей. І, дарэчы, Лемкін ён распрацоўваў таксама тэрмін этнацыд і культурны генацыд, які, на жаль, не замацаваўся ў юрыдычнай практыке. Але калі вернуцца да генацыда у вызначэнні Лемкіна, гэта перадусім знішчэнне групы, якое не абавязкова можа быць фізічным. Гэта знішчэнне этнічнай групы, нацыянальнай групы, рэлігійнай, расавай і гэтак далей. І вось калі мы вернемся да той практыкі акупацыйных войскаў нямецкіх, акупацыйнай адміністрацыі, гэтак далей, якая існавала на тэрыторыі Беларусі, то тут нельга сказаць, што яна была накіравана на тое, каб знішчыць беларусаў менавіта як нацыянальную ці этнічную групу. Больш таго, я б сказаў, што вось масавае знішчэнне інтэлектуальнай і палітычнай эліты беларусаў у 30-е гады, у гады сталінскіх рэпрэсій, гэта больш нагадвае пачатковую ступень генацыду. Вось. І калі мы вернемся да падзей вайны, тое, што адбывалася на тэрыторыі, гэта дзейнасць айнзац-каманд і гэтак далей, гэта трэба кваліфікаваць не як генацыд, а як злачынствы супраць чалавечнасці, ну, што фактычна і было зроблена. А вось калі ўжо гаворка ідзе пра генацыд групы этнічнай, то відавочна, што гэта генацыд яўрэйскага насельніцтва Беларусі, ну, не толькі Беларусі, якую знішчалі менавіта як групу. І таму, вось, калі падыходзіць строга менавіта з тых пазіцый, з якіх Рафаэль Лемкін фармуляваў фактычна тэорыю генацыда, то нельга называць тое, што адбывалася на тэрыторыі Беларусі, менавіта генацыдам. Гэта злачынства, безумоўна, гэта злачынства супраць чалавечнасці. І на самой справе вось тое, што адбывалася на нашай тэрыторыі, яшчэ трэба вывучаць. І пачынаць трэба зноў жа такі з гэтых лічбаў. Ну, калі ідзе гаворка кожны трэці, да, аб кім ідзе гаворка? Вязні сталагаў, якіх папросту замарылі голадам. Яны не былі часткай беларускага народа. Іх залічваюць у ахвяры, ці у ахвяры генацыда беларускага народа, ці не. На гэта ёсць пытанне, ці пытання на гэтае, ці адказу на гэтае пытанне няма. І на самой справе вось колькі загінула, адкуль взяліся ўсе гэтыя лічбы, і кожны трэці, і кожны чацвёрты, як лічылі. Таму што, ну, калі ўзяць тую практыку, вось, якая існавала пасля заканчэння акупацыі нямецкай у Беларусі, калі праводзіліся следчыя дзеянні, ну, там проста калі знаходзілі масавыя пахавання, іх мерылі крокамі.
і прыблізна вылічалі, колькі в прынцыпе можа тут лежаць людзей, напрыклад, там каля Трасцінца. Вось, але гэта абсалютна такія прыблізныя лічбы. Калі мы возьмем статыстыку, то у 41 годзе на тэрыторыі Беларусі у сучасных межах жыло 9 мільёнаў 920 тысячаў чалавек. Першая статыстыка больш-менш такая пацверджаная, якая ёсць пасляваенная, гэта 1950 год, 7 мільёнаў 745 тысячаў чалавек. А у тыя гады пасляваенную, у тым ліку, насельніцтва даволі хутка павялічвалася, і штогадовы прырост складаў прыблізна каля 130 тысячаў чалавек. І вось калі ўсё гэта пралічыць, то атрымліваецца, што на пачатак 1946 года на тэрыторыі Беларусі жыло прыкладна 7 мільёнаў 217 тысячаў чалавек. І страты складаюць 1 мільён 875 тысяч чалавек або 20,6%. Гэта, безумоўна, жахлівыя адсоткі, гэта жахлівыя чалавечыя ахвяры, адны з самых вялікіх на тэрыторыі Европы пасля заканчэння Другой сусветнай вайны, але гэта не кожны чацвёрты і не кожны трэці. І вось гэтым трэба займацца. Патрэбныя статыстычныя, дэмаграфічныя даследаванні, якія дадуць нам больш-менш рэальныя, падобныя на праўду лічбы. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Просто дадам просто маленечкае дапаўненне, калі вы ўжо згадалі пра тое, што аўтарам канцэпту генацыда быў ураджэнец Беларусі Рафал Лемкін, што менш вядомы факт, што аўтарам канцэпту злачынстваў супраць чалавечнасці быў таксама ураджэнец Беларусі, юрыст паходжання з Віцебска Арон Таранін. Вот. І тут таксама цікавая рэч, што два самых такіх вядомых канцэпты генацыд і злачынствы супраць чалавецтва яны маюць паходжанне з нашых земляў. Можа, гэта мы не так варта ганарыцца, што менавіта нашы землякі былі вынаходнікамі гэтых тэрмінаў. Гэта сведчыць пра трагічную гісторыю нашага рэгіёна. Тым не менш, сапраўды, калі зараз кажуць пра генацыд беларускага народа, гэта такое вялікае абагульненне. Відавочна, не па этнічным прынцыпе яно зробленае, бо, як вядома, найбольш пацярпелі менавіта яўрэйскае насельніцтва Беларусі за часамі Другой сусветнай. І ў гэтым сэнсе, калі мы кажам пра генацыд народа, то хутчэй всіх тых людзей, якія так ці інакш тады былі насельнікамі Беларусі і маглі лічыцца агульнай часткай народа як супольнасці. Можа быць, яшчэ ёсць каментары на гэты конт у нашых калег. Як вы лічыце, наколькі гэта выказванне пра генацыд беларускага народа дарэчнае альбо, наадварот, інструментальнае? Ці ёсць што вам дадаць? Я, можа быць, хутчэй адукацыйнае вымярэнне дадам. Хаця, в прынцыпе, калі так агучыць праблему, з аднаго боку, расследаванне такой страшнай трагедыі, якая адбылася падчас Другой сусветнай вайны, вартая справы. І кожны з нас, з гісторыкаў, хто 20 стагоддзям займаецца гэтым перыядам, гэта вельмі важная праца, каб аб'ектыўна гэта гісторыя даследавалася і была захаваная у публікацыях, у наступных нейкіх адукацыйных прыкладах для таго, каб працаваць з моладдзю, з тым, каб яны, крытычна асэнсоўваючы мінулае, імкнуліся пабудаваць лепшую будучыню без пагрозы вайны, без пагрозы генацыду. Але тое, што мы бачым, як гэта рэалізуецца, яно не вытрымлівае ніякай крытыкі, неакуратнае паходжанне з метадалогіяй,
з тэрмінамі спрашчэння, і самае страшнае, што вось з гэтым прывязваннем да змагання з сучаснымі пратэстамі дыскрэдытуецца сама тэма, таму што это зразумела розныя рэчы. І ўжо, на жаль, выбраўшы гэты шлях, канкрэтныя сілы арганізавалі публікацыю розных кніг, якія называюцца чамусьці падручнікамі ці нейкім аналагам, якія не вытрымліваюць прафесійнай крытыкі. І гэта вельмі небяспечна для будучыні. Мы не ведаем, як это ўплывае на псіхіку, калі, напрыклад, я трохі сачыла за каналам Генпрокуратуры і чую такія аргументы, што мы зараз хочам дзецям паказаць пабольш фотаздымкаў трупаў для таго, каб яны наверстаць упушчанае, як яны это фармулююць. Вось зараз яны будуць больш ведаць, многа не бывае, такім чынам мы выхаваем патрыятызм, але так псіхіка не працуе, так не працуе адукацыя. Эфект будзе адваротным, і гэта насамрэч шкодныя практыкі, якія на будучыню не спрыяюць захаванню памяці. Я лічу, што з пункту гледжання адукацыі мы павінны глядзець зусім в іншым ракурсе, не альтэрнатыва генацыду, а крытычна асэнсоўваць усе падзеі, не маючы забароненых тэм. Таму што вот у гэтым кантэксце, напрыклад, падымаецца тэма калабарацыянізму, але мы не чуем тэму власавцавых злачынстваў. Некаторыя пачынаюць развіваць так канцэпт, што ў выніку за тымі калабарантамі беларускімі не бачна нацысцкіх злачынцаў. Іх працуе в Бухенвальдзе, даследую тым ліку біяграфію тых, каго інтэрнавалі пасля вайны тут. Гэта быў савецкі спецлагер. Людзі, які ў тым ліку нарабілі злачынства ў Беларусі. Я вывучаю падрабязна іх біяграфіі, бачу вось гэтыя трансфармацыі звычайных мужчын, злачынцаў, якія прайшлі навучанне ў Польшчы, як забіваць людзей, а пасля іх адправілі на ўсход, і яны забівалі яўрэяў, забівалі беларусаў. Таксама нельга казаць, што зусім не абмяркоўваецца, і Захад забыўся пра гэтую тэму. Наадварот, у пэўным сэнсе, хоць і мы крытыкуем, як гэта прадстаўляецца ў Беларусі, але тым не менш гэта тэма абудзіла і дыскусіі на той жа Нямецчыне, што гэта мы маем. От злачынства супраць чалавечнасці, генацыд. Я бачыла дыскусію зараз больш у накірунку, што гэта злачынствы супраць чалавечнасці з генацыдальнымі прызнакамі. Такая вось фармуліроўка зараз. І тое гэта абмяркоўваецца, і гэта справа доўгіх дыскусій спецыялістаў, як гэта будзе называцца. Але наша задача, каб мы актывізавалі дыскусію на тэму, што ўсе тэмы павінны быць прысутныя. Напрыклад, групы ахвяраў, вось генацыд яўрэяў, а Рома, што з Рома? Потым забітыя людзі з асаблівасцямі псіхічнага развіцця. Хто пра іх гаварыць, хто пра іх чуў. І гэта все ахвяры. Любы чалавек – гэта важная гісторыя для памяці, калі гэта былі невінныя ахвяры гэтых злачынстваў. І моя пазіцыя хутчэй не гнацца за лічбамі, хаця лічбы можна шукаць, важна, але для мяне гэта пытанне вельмі адноснае. Але хутчэй, можа быць, аднаўляць імёны, біяграфіі, расказваць, якіх людзей страцілі. І праз гэта, як працуе тая ж адукацыйная сістэма, менавіта праца праз канкрэтныя лёсы, яна паказвае гэтую трагедыю. Лічбы яны не настолькі адчуванні набліжаюць. І мы тое ж самае гаворым пра выкарыстанне вуснай гісторыі, калі людзі распавядаюць свае гісторыі, у тым ліку пра тых падлеткаў ва ўзросце школьнікаў, якім гэта распавядаецца, і гэта працуе лепш, чым проста шмат фактуры, шмат трупаў, якія паказваюцца. Насамрэч, гэта не тое, што адукацыйна працуе верна. І, на жаль, пакуль што ў Беларусі педагагічныя практыкі з улікам псіхалагічнага ўплыву такой траўматычнай тэмы
яны знаходзяцца на дастаткова нізкім узроўні. Хаця я мушу сказаць, што застаюцца настаўнікі, якія рэфлексуюць, які ў свой час удзельнічалі ў розных міжнародных праектах, працавалі са сваімі калегамі з іншых краін, і яны стараюцца не ісці на паваду вось гэтага прапаганды гвалту, пужання людзей. Вот як я чула, напрыклад, у музеі пра хатынь ёсць пакой, дзе ты заходзіш, і там створана атмасфера, як быццам ты гарыш у гэтым доме. І былі прыклады, калі дзеці, якія туды прыходзілі, яны гублялі прытомнасць. Што гэта? Вось таму ёсць добрыя адукатары, і мая вера толькі ў гэта і в тое, што калісьці сітуацыя зменіцца. Але якая будзе шкода ад цяперашняй адукацыйнай практыкі з гэтым генацыдам, гэта нам яшчэ трэба будзе в перспектыве ацаніць. Дзякую, Ірына, гэта таксама вельмі важная тэма. Але ўжо калі гаворка пайшла сапраўды пра народную памяць, вы, Уладзь, казалі пра тое, што для беларусаў гэты дзень асацыяваўся перадусім з днём болі, трагедыі, жаху. Ці азначае гэта, што сапраўды гаворка для людзей была пра нейкі генацыд ці пра вось такі ўзровень жаху сітуацыі? Ці гэта ўсё ж такі ўспрымаецца іначай з вашага боку? Я ўвогуле не рабіў акцэнт на навуковай тэрміналогіі, калі мы гаворым пра памяць людзей, бо з аднаго боку я ні разу не сустракаў і не чуў у вёсках такіх словазлучэння, як Великая Отчинная вайна, подзвіг савецкага народу, усенародная падтрымка партызанаў. А з другого боку, там не гавораць такія словы, як Другая сусветная вайна, акупацыя, калабарацыя, генацыд і так далей. Людзі все гэта акрэсліваюць такімі базовымі зразумелымі словамі. Вот самае частотнае слово ва ўспамінах – гэта страх. Страх. Вот в розных формах, в розных праявах страх. Ён перадае вось гэтае эмацыйнае адчуванне. Што датычыцца генацыду, то з аднаго боку, калі мы гаворым пра так званыя вялікія аперацыі нямецкія, то яны выглядалі як менавіта рэалізацыя генацыду. Ну, скажем, у Асвейскім раёне застаецца пасля аперацыі зімовае чарадзейства дзве лазні. То бок все было спляжана вчистую. І трэба разумець, што в перспектыве чакала беларусаў. Калі ў кожным заплечніку нямецкага салдата была брошурка «Унтерменш». То бок не да чалавека, это пра нас, мовна кажучы. І ніякіх ружовых перспектыў там не было і не планавалася. Это таксама трэба ўлічваць. І з другого боку, відавочна, што сама тэрміналогія, генацыд беларускага народа, яна зараз выкарыстоўваецца абсалютна в таких прапагандысцкіх ідэалагічных мэтах. Калі разгарнуць кнігу, выдадзеную Генеральнай прокуратурай, якая так і называецца «Генацыд беларускага народа», то нельга не заўважыць, што раздзел пра сучасных неонацыстаў, то бок пра, скажем, выступленні 20-го года, якія падаюцца пад маркай калабарацыянізму, аднаўлення нацысцкіх нейкіх практык. Дык вось гэты раздзел займае большы аб'ём, чым раздзел уласна пра нямецкія злачынствы, што ёсць абсалютна паказальна, дзеля чаго гэтая тэма так гучна актуалізуецца. І натуральна, што з народным успрыняццем гэтай беды, гэтай трагедыі, да няма нічога агульнага. І апошняе, на што яны наважылись, гэта паставіць у кожным абласным цэнтры помнік в памяць генацыда беларускага народу. В той час я могу засведчыць як палевік, што в рэальных месцах, дзе гарэлі нашыя вёскі, тым ліку з людзьмі, там можна ўбачыць пусткі, там можна ўбачыць калгасныя палеткі,
без аніякай пазнакі, што тут адбылося, мовна кажучы, в тыя страшныя гады. Вось і такі відавочны прыклад, як працуе дзяржаўная палітыка памяці. Так, дзякуй. Гэта сапраўды прымушае задумацца пра тое, як гэта працуе і дзеля чаго гэта ўсё робіцца. Давайте перайдзем да апошняй нашай тэмы размовы на гэтым абмеркаванні, пасля чаго будзем пераходзіць да пытанняў. І пачну я анонс гэтай тэмы, в прынцыпе, таксама з пытання, якое нам задалі ў чаце. І пытанне наступнае. Як вы, эксперты, ставіцеся да таго, што Нямецчына не запрасіла расійскага і беларускага паслоў на мерапрыемствы з нагоды 80-годдзя перамогі? Ну і гэта не адзіная акцыя. Помніце, на мерапрыемстве в Аўшвіцы асвенцамі не запрасілі таксама афіцыйную дэлегацыю з Расіі і Беларусі. Як вы ставіцеся агулам да таго, што сёння з нагоды войны и агрессии России супраць Украины фактично отсунутые народы, улады Беларуси и России от агульнаеўрапейскага процессу памяти про Другую сусветную войну. Ці вы так не адчуваеце? Хто пачне з нас? Я могу пачаць. Ну, за Германию отдувайтесь. Да, я за Німеччину отдуваюсь, скажем так, у меня и была полная тут роля, калі я нельга выключаць памяць пра беларускіх ахвяр, таму што яна з'яўляецца складовай гэтай трагедыі, і без гэтага будзе аднабаковае прадстаўленне, але трэба развадзіць памяць пра ахвяр і у тым ліку пра тое, як парушаліся іх правы, як яны былі забіты ў гэту вайну, і прадстаўнікоў рэжымаў, якія зараз арганізоўваюць новую вайну і прапагандуюць яе і парушаюць правы чалавека. І гэта як мы тут, да, мы беларусы, мы прадстаўляем Беларусь, але гэта не значыць, што мы прадстаўляем рэжым. Мы маем сваё меркаванне, і тое самае з ахвярамі. Канкрэтна ў Бухенвальдзе я магу сказаць, што была сітуацыя, калі гэта ўжо не першы год не былі запрошаныя пасля пачатку гэтай вялікамаштабнай вайны супраць Украіны, перасталі запрашаць афіцыйных прадстаўнікоў рэжымаў, якія гэту вайну ініцыявалі, у тым ліку беларускі рэжым, які з'яўляецца саўдзельнікам. І вось у гэтым годзе таксама былі правакатыўныя пасты з боку МЗС, калі это можна так назваць, якія абвінавачвалі ў тым, што, ну, канешне, тут вяртаецца нацызм, канешне, яны не патрабуюць запрашэння, яны самі прыйдуць, і в прынцыпе там была такая правакатыўная рэч, калі іх не запрашалі, але яны прынеслі вінок, сфотаграфавалі, пасля это запусцілі в сацыяльных сетках. Але канкрэтна моя частка была, мы размаўлялі з кіраўніцтвам мемарыяла, і былі арганізаваныя адмысловыя вянкі ад мемарыяла Бухенвальд, якія былі ўскладзены у час мерапрыемства нейтральнага колеру, белага, дзе было напісана пра памяць ахвяр з Беларусі, пра памяць ахвяраў з Расіі. Таму што пра гэта мы не павінны забываць, але павінны спрыяць як магчыма, каб інструменталізацыя не адбывалася. У гэтым годзе ў Нямецчыне было, в прынцыпе, указанне МЗСу не дапускаць і в іншых месцах прадстаўнікаў, у тым ліку, напэўна, самае вядомае это Бундестаг, дзе яшчэ будзе. Вось, але не паўсюль гэта атрымалася, бо, як было сказано в тых іх пастах сацыяльных сетках, з'яўляліся без запрашэння, у тым ліку, да, вельмі нахабна сябе паводзячы, як быццам яны гаспадары на гэтай зямлі. Таму яны як бы былі бачны у тым ліку в мас-медыа,
таму што гэта асвятлялі журналісты, пры тым, што афіцыйная пазіцыя была іншая. Я магу сказаць яшчэ маю пазіцыю таксама доўгатэрміновую, стратэгічную, канкрэтна в Нямецчыне, чаго не хапае, што трэба больш рабіць для таго, каб забраць манаполію ў рэжымаў, якія інструменталізуюць гэтую памяць. Гэта намагацца павялічыць колькасць інфармацыі пра ахвяр з савецкіх тэрыторыяў, якая, ну, на жаль, пакуль менш прысутная, чым павінна быць адпаведна колькасці прапарцыйнай сярод ахвяраў, ну, таго ж канцлагеру Бухенвальд. Да, дзякуй вялікі, Ірына, за такі грунтоўны каментар. Можа быць, тады калегі далучацца да гэтай тэмы, як вы ставіцеся, ці варта такім чынам адлучаць цяперашняе кіраўніцтва Расіі і Беларусі ад агульных вось гэтых працэсаў камемарацыі памяці пра Другую сусветную? Спадар Владимир. Колькі словаў. Тут, мне здаецца, такая агульначалавечая практыка, што і на весельле, і на хаўтуры не запрашаюць злодзеяў. Ну, гэта абсалютна нармальна. Але, мне здаецца, Европа магла быць больш мудрэйшай, і замест беларускіх чыноў ці расійскіх там маглі быць нашы людзі, якія перажылі гэты жах. То бок, вот, я не ведаю, вясковая жанчына пажылая, ці там былы там вязень гетта. Ось. І гэта быў бы моцны ход і такі праўдзівы ў сваёй чалавечнасці, таму што сапраўды, як кажа Ірына, ігнараваць альбо не ўлічваць ось тыя жудасныя ахвяры, якія былі нацыстамі ўчыненыя ва ўсходняй Еўропе, это проста немагчыма. І паглядзіце, ніводная сур'ёзная манаграфія, якая датычыцца Другой сусветнай, нацысцкай акупацыі, яна не абыходзіцца без беларускай тэмы. Там беларус заўсёды гучыць, каго б мы не ўзялі, Тимоти Снайдера, там, Франциску Экселер, Аніка Вальке, ну, гэта немагчыма. Ось. І ў гэтым сэнсе Беларусь, она улучшена в еўрапейскую культуру памяці, прынамсі ў навуковым дыскурсе. Адзінае, што в публічнай прасторы, канешне, гэтых ведаў недастаткова. І вось гэты пераклад дакументальнай аповесці «З вогненнай вёскі» на нямецкую мову, это вельмі знакавы крок, бо Ян Кабрыль узгадываў, што за савецкім часам, калі гэтую кнігу перакладалі ў братніх савецкіх, так бы мовіць, краінах, у ГДР гэта не прайшло, і дырэктар ГДРаўскага выдавецтва сказаў, што і адна граната гэта страшна, а вы нам звязку гранат прапаноўваеце. Яны адмовілись нават за савецкімі часамі в Нямецчыне гэта в ГДР гэта публікаваць. І зараз я лічу, што гэты пераклад гэта вельмі пазітыўны знак, ну, скажем так, для нашай агульнай памяці пра вайну. Можа быць, я яшчэ дадам, па-першае, да, яшчэ выйшла ў Нямецчыне новае выданне, правда, па-беларуску, «У вайны не жаночы твар» Алексіевіч, таксама гэта паказвае увагу да тэмы. І таксама, што, ну, Бухенвальду і пакуль магчыма, былі выжылыя, былыя вязні, і адзін з іх прыязджаў з Беларусі, Маісеенка, якому ўжо 99 год. І, дай Бог, ён у наступным годзе таксама прыехаў. І яму праводзілі сустрэчу, размову са сведкам, на якую сабрала каля 170 чалавек. Таму вось гэта такі пасыл, я лічу, важны. Больш важны, чым прадстаўнікі афіцыйныя. Дзякуй за дадатак, Ірына. Ну, зразумела, што ёсць палітыка памяці, ёсць нейкія падзеі, якія робяцца хутчэй для сучаснай дыпламатыі ці вайны. Ну, напрыклад, на парад перамогі ў Маскву сёння таксама былі запрошаны частка еўрапейскіх лідараў.
І мы тут бачым наадварот ужо палеміку ўнутры Еўрасаюза. Ці варта, ці не варта ехаць еўрапейскім лідарам на гэтае мерапрыемства ў Маскву сёння. І вось все ж таки, як вы лічыце, ці ёсць цяпер гэта шчыліна паміж палітыкай памяці у Расіі і Беларусі і тым, што адбываецца ў краінах Еўрасаюза, які падтрымліваюць зараз Украіну і ў гэтым сэнсе вымушаны праводзіць паралелі паміж падзеямі 80-гадовай даўніны і тым, што адбываецца сёння. Алексей? Ну, тут, конечно, есть відавочная праблема, што ну, раней все ж таки існавала такая нейкая еднасць пераможцаў, якая задавала у тым ліку і контуры пасляваенна перабудовы Еўропы. Зараз мы бачым, што гэта распадаецца, і зараз фактычна ну, палітычныя падзелы становяцца больш важнымі, чым ну, агульная памяць. Як бы да, бо відавочна, што ну, расійская агрэсія, яна от ператварае Расію і афіцыйных прадстаўнікоў такіх як бы персон грата. Але я могу сказаць, што тут з аднаго боку ёсць вот такое маральнае задавальненне, вот, як бы, што вот мы там можам ад когосьці адмежавацца, калі мы кажам пра еўрапейцаў. Але ну вось ці ёсць, скажем, будучыня ў этой палітыкі ізаляцыі. Вось таму што так ці інакш, як бы, на якой бы не было страшнай гэта вайна, што зараз адбываецца ў краіне, трэба думаць і пра выхад. І як з яго выходзіць. І тут, мне здаецца, ну, вот не хапае пакуль што ў нас стратэгічнага мыслення. Думаць, а што з расіянамі рабіць? Да? Мы ж не можам ад іх там пабудаваць забор, тому што у крыву выпадку Беларусі. Іх нельга ўсіх знішыць. А што далей, як бы, што вот рабіць? І мне здаецца, што можа быць усё ж такі вось агульная культура памяці магла быць нейкім выхадам з гэтага. Але ну, на жаль, пакуль што гэта все немагчыма. І зараз мы бачым, ну, конечно, вось эту стратэгію ізаляцыі, але ну, я кажу пра тое, што яна хутчэй дае ну, не тыя плёны, які нам бы ўсім хацелася. Так, дзякуй. Ці будзе яшчэ каментар, гаспадар Павел? Добра. Тады я думаю, мы ўжо закранулі вельмі шмат тэм, але ў нас тым не менш яшчэ ёсць не так і мала пытанняў, якія паступаюць да нас тут знутры, так і з тых гледачоў трансляцыі, якія назіраюць за намі зараз у дадзены момант. Таму я буду, напэўна, агучваць пытанні, а тыя, хто гатовы на іх адказаць, няхай абазначаюцца, каб не ўсе ўжо каментавалі, а хтосьці, хто больш зацікаўлены менавіта ў падобных пытаннях. Таксама тыя, хто знаходзіцца тут разам з намі зараз на трансляцыі, можаце альбо падымаць рукі і задаваць голасам, альбо пісаць у чат. Ну, тады агучу першае пытанне. Узгадваліся імёны Лемкіна, Трайніна, але на афіцыйным узроўні беларуская дзяржава іх ніякім чынам не згадвае. Нават зараз, калі ўвесь час трубяць пра генацыд. Няма ні згадак ні ў падручніках, ні конкурсаў ці вуліц, названых у іх гонар. Як гэта вы бы маглі патлумачыць? Ну, напэўна, гаспадар Павел ці Алексей маглі бы гэта пракаментаваць. Ну, я скажу вельмі коротко. Яны просто не ведаюць. Вось і ўсё. Ну і калі мы кажам пра Лемкіна, то есть он быў ўсё-таки чалавек как бы чужой культуры як бы для сучаснага такого афіцыозу, бо ён самляецца хутчэй вот як бы і з габрэйствам, з польскім часам, з амерыканскай юрыдычнай сістэмай і не як чужы, то есть хутчэй як чужы, чым як свой. І таму тут нічога асабліва дзіўнага я не бачу, бо ў нас як бы вся эта культура памяці была выбудавана ў савецкія часы і будавалася на такой кульце герояў,
Але вось гэтыя людзі, якія асэнсоўвалі вайну і спрабавалі з яе зрабіць некую новую сістэму канцэпцый, якія б дазволілі пабудаваць мір і чалавечнасць у новым свеце, вось яны апынуліся па-за гэтай павесткай. Дзякуй. Тады наступнае пытанне задам з нашага інтэрнэт-чата пад трансляцыяй. Вось цікавіць людзей не менш дыскутаваная тэма вакол другой сусветнай, ці вялікай айчыннай, як называюць у нас. Гэта тое, што называюць міфам пра партызан. Шмат распавядалі пра злачынствы савецкіх партызан. Як вы ставіцеся, вось наколькі памяць пра Беларусь партызанскую, краіну партызанку, як яе называлі у савецкія часы, наколькі гэта памяць праўдзівая ці інструменталізаваная? Ці мусім мы сёння узгадваць пра нейкія злачынствы з боку партызан, які змагаліся пад чырвоным сцягам, ці трэба гэта не ўзгадваць проста таму, што яны агулам былі на баку святла, а не цемры? Партызанская тэма для Беларусі, она не зводзіцца толькі да другой сусветнай вайны. Трэба разумець, што першая масавая беларуская партызанка гэта 17 стагоддзе, гэта крывавая вайна з маскоўскай дзяржавы, і трэба разумець, супраць якіх акупантаў тады беларусы змагались. Что датычыцца перыяда нацысцкай акупацыі, то я могу сказаць чисто па ўспамінах людзей. Дык вось, наратывы прыблізна напалам дзеляцца, дзе партызанаў згадваюцца альбо нейтральна, альбо пазітыўна, прычым абсалютна шчыра, без усялякіх там ідэалагічных замарочак. І 50% недзе, дзе вядзецца пра гвалт, рабункі, нават забойствы з боку партызанаў у адносінах да мірнага насельніцтва. І тут я б не стаў рабіць акцэнт толькі на мінусах і толькі на плюсах. І гэтая тэма, як і шмат іншых, яна патрабуе насамрэч вельмі дэтальнага і падрабязнага разбору, што на сёння яшчэ не зроблена па вялікім рахунку. Калі ж мы гаворым пра ацэнку чыста баявой дзейнасці, то відавочна, што лічбы, якія даюцца ў савецкай і постсавецкай літаратуры, яны нічога блізкага з рэальнасцю не маюць, дзе там 500 000 нямецкіх жаўнераў яны знішчылі, калабарантаў. Але ацэнкі нямецкіх даследчыкаў дзесьці ад 35 до 57 тысяч знішченых акупантаў і калабарантаў. Гэта не такая малая лічба, як можа падацца. Таму што нам у ваўтульных аўдыторыях у сённяшнім часе сытым, апранутым вельмі лёгка апераваць гэтымі лічбамі, многа гэта ці мала. Але варта пачытаць успаміны таго ж Алеся Адамовіча, чаго быў варты кожны забіты нямецкі салдат, як гэта цэнілася ў той час. Таму я лічу, што гісторыя партызанкі беларускай яшчэ чакае свайго сапраўднага аб'ектыўнага такога даследавання. Дзякуй. Калі хтосьці яшчэ хоча адкаментаваць гэта? Я тут дадам трошку за сваіх падарожжаў, бо не так даўно быў у Сетле, і там ёсць такі музей Museum of Flight, створаны карпорацыяй Boeing, усім вядомай. Ну і там вялікі раздзел пра вайсковую авіяцыю часоў Другой световай вайны і агулам пра вайну. І што мяне ўразіла, што там усё ж такі, калі мова ідзе пра нейкі такі агульны наратыў, што адбывалася падчас вайны, там ёсць асобны блок пра партызан на Беларусі, у тым ліку з фотаздымкам. То есть это нейкім чынам все-таки увайшло у агульны наратыў
Другої світової війни, якби що це була ніяка військова роль. А інша річ, що в будь-якому випадку партизанка, якою би вона ні була, у якої би на країні не була, це завжди те, що, скажімо, відбувається за кошт місцевого насильства. Тому що так чи інакше, якби, це люди, які живуть в лісі, і вони повинні жити за кошт простих людей, і це завжди нараджає конфлікти, і тут ну, білоруські партизани не були ніяким виключенням. І, ну, і мені здається тільки погодитися, що, на жаль, ну, ще нас чекає тільки, скажімо, повновартісне дослідження цієї теми. Дякую, дякую, Олексій. Тоді переходжу до наступного питання, саме з внутрішнього нашого чата. Вось расійскія ўлады відавочна выкарыстоўваюць 9 мая всю гісторыю вайны для дэманізацыі цяпер Украіны і краін захаду. Ці бачыце вы тое самае ад беларускіх уладаў? Ад себе дадам, вось недавно Лукашенко апраўдываўся перад Пуціным за георгіевскую стужку і казаў, што там з ёй не ўсё так адназначна. І агулам, што можна гэтаму супрацьпаставіць, каб людзі ўсё ж даведваліся праўду, асабліва школьнікі і студэнты? Што вы з гэтай дэманізацыяй памяці? Ну, я, калі параўноўваць рыторыку афіцыйную расійскую і беларускую, сказаў бы, што ў Расіі куды больш яна выкарыстоўваецца менавіта для таго, каб прыраўняць украінцаў да нацыстаў і таму падобнае. Бо ўсё ж такі, калі ўзяць беларускую афіцыйную, то яна хутчэй вот толькі там можа ў лепшым выпадку там улады кіеўскія, ну там скажем, тасамляюць з гэтымі нацыстамі. Але як бы заўжды існуе ўсё ж такі рыторыка да таго, што братні украінскі народ, што быццам падмануты і гэтак далей. То есть трошачку, ну, можа быць, не трошачку, але істотны такі дыскурсіўны ракурс. Але сапраўды, калі паглядзець пра тое, што пішуць, як бы у беларускіх СМІ ёсць пастаянная тэма, хутчэй, якая супрацьпастаўляе Беларусь і Расію захаду, які вот такі калектыўны захад, які становіцца галоўным ворагам, і ён сапраўды атасамляецца з нацызмам, пра тое, што вось гэта спадчыннікі нацызму, якія нейкім чынам абяляюць, перапісваюць гісторыі і таму падобнае. І вось, адпаведна, Расія і Беларусь, яны застаюцца такімі захавальнікамі сапраўднай памяці пра вайну, якія супрацьстаяць тым, хто хоча яе перапісаць. І гэта праектуецца ў тым ліку і на вайну ў Украіне. Гэта тэма, в прынцыпе, вельмі прысутная у беларускай афіцыйнай прапагандзе. Што рабіць? То есть, ну, зараз свет такі, што ёсць шмат крыніц інфармацыі, як бы ўжо не тыя часы, калі вось можна было проста адным падручнікам ці адным тэлеканалам як бы тлуміць мазгі, як бы, і ну, крыніц шмат, ёсць кніжкі, YouTube, было жаданне дабірацца да гэтай крыніцы. І тут трэба хутчэй стымуляваць, як бы так, каб моладзь, каб яна чытала, каб яна крытычна асэнсоўвала інфармацыю. Дзякуй. Хтосьці яшчэ хоча пару грошыкаў дадаць да гэтай тэмы? Ці ёсць адрозненне паміж расійскім і беларускім зараз поглядам і падыходам да Другой сусветнай вайны? Як не, то буду задаваць тады наступнае пытанне. Ведаеце, я б тут все ж таки адрозніваў рэжым Лукашэнкі і беларусаў. І ёсць вялікая колькасць сацыялагічных даследаванняў, якія сведчаць пра тое, што большасць беларусаў яна ўсё ж таки не ўспрымае гэтыя базавыя установкі ідэалогіі рускага свету, то Захад з'яўляецца ворагам беларускаму народу.
Гэтага няма. І гэта адрознівае да гэтага часу менавіта беларусаў ад, я не буду казаць за ўсіх рускіх, но але ад значнай часткі рускіх гэта вельмі моцна адрознівае. Ну і калі задаецца пытанне, што можна супрацьпаставіць ідэалогіі расійскіх уладаў, ну я бы прапанаваў параўноўваць іх дэкларацыі, іх тэксты з тымі, якія былі ў нацысцкай Германіі. Ёсць такі артыкул расійскага паліттэхнолага Тимофея Сергейцева, што Расія павінна зрабіць з Украінай. І сутнасць гэтага артыкула ў тым, што трэба як мага болей украінцаў забіць падчас саміх вайсковых дзеянняў. І далей Сергейцев піша, што тэхнічна мы не зможам забіць усіх украінцаў, трэба будзе іх перарабляць у рускіх. І калі я гэта чытаю, і я не толькі чытаю, я ўжо некалькі разоў задаваў гэтае пытанне гісторыкам. Гэта лепей, чым план ОСТ, ці горш, чым план ОСТ? Як гэта ўспрымаць? І гэты план афіцыйны дэнацыфікацыю краіны, ён жа не надрукаваны ў публічнай прасторы. І у меня такое ўражанне, што менавіта Тимофей Сергейцев яго агучыў. Гэта трэба рабіць, параўноўваць тое, што робіць кіраўніцтва сучаснай Расіі з тым, што рабілі кіраўнікі нацысцкай Германіі. Мне здаецца, шмат якія пытанні, яны проста знікнуць. Дзякуй вялікі. Наступнае тады пытанне, напэўна, як для Ірыны створанае. Генпракуратура апублікавала архіўныя дакументы пра забітых і выгнаных на працу ў Нямецчыну. У Нямецчыны ж ёсць спісы остарбайтараў. Ці можна неяк з нямецкім бокам высветліць лёсы гэтых людзей? Па-першае, трэба глобальна тэма пошуку інфармацыі пра тых, хто быў сагнаны на прымусовыя працы. Гэта ўжо не першы год робіцца. Генпракуратура падключылася, але в прынцыпе колькі зборнікаў дакументаў было на гэтую тэму апублікавана. Ключавы в гэтым плане архіў, які онлайн даступны, любы можа в яго зайсці. Это Рользен архівы, якія звязаны з захаваннем памяці пра тых, хто быў перамешчаны, згубіў сваё месца, і там ёсць таксама інфармацыя пра прымусовых рабочых. Таму для мяне пытанне першае, ці Генпракуратура тая ж, калі яна шукае, ці яна спачатку ацаніла ўвесь пласт інфармацыі, які маецца ў Беларусі, бо ў Беларусі таксама гэта ёсць, і праца ўзаемапаразумення, якая падтрымлівала тых, хто прайшоў прымусовыя працы. Яна таксама, гэта арганізацыя вельмі шмат зрабіла для таго, каб гэтая інфармацыя была сабрана, і ў тым ліку сведчання гэтых людзей, колькі успамінаў было сабрана. Гэтая тэма насамрэч дастаткова прапрацаваная. Пытанне іншае, чаго канкрэтна не хапае Генпракуратуры. Яны задаюць пытанне па маёй што я бачыла, вывучаючы, як яны рэфлексуюць гэтую камунікацыю больш па калабарантах, якія ўжо памерлі, ці якія маюць тэарэтычна сувязі з сучаснымі палітычнымі лідарамі ў еўрапейскіх краінах на прадмет іх сувязі. Але наконт астарбайтараў для мяне гэта больш новая інфармацыя, што яны нешта шукаюць і сістэматызуюць. Я бы сказала, што спачатку яны павінны ацэніць тое, што ўжо ёсць в доступе мільёны дакументаў. І калі гэта будзе улічана, гэта ўжо будзе вялікая справа. Іншы бок гэтай праблемы, калі я яшчэ была в Беларусі і працавала трошачкі з гэтай тэмай,
гэта лёсы тых прамысловых рабочых, якія не вярнуліся ў Беларусь. І вось гэта таксама страчаная частка беларускага грамадства, людзі, якія не захацелі вярнуцца в сталінскую Беларусь і зрабілі свой выбар, і гэта таксама страты. Хто гэта будзе даследаваць, ці даследуе гэта генпракуратуру, я не ведаю. Глобальна вывучэнне лёсаў ахвяр прамысловых рабочых важная тэма, але улічваючы, што пад 20 мільёнаў в прынцыпе прамысловых рабочых было сагнана нацысцкай Нямецчыны, то уяўляецца маштабы працы на ўзроўні Еўропы. А публікацый было вельмі шмат. І, напэўна, в першую чаргу на справа беларускага боку вывучаць гэтую тэму канкрэтна больш глыбока. Ну, у мяне ёсць сумнівы ў методыцы і выніках. Дзякуй. І пераходзім да фінальных пытанняў, якія наўпрост звязаны з нашай сённяшняй галоўнай тэмай, днём перамогі, святам, які адзначаецца на нашай прасторы. І вось адно з пытанняў, якое задаецца ў чаце, гэта тое, як цяперашні прымусовы характар святкавання Дня перамогі ў Беларусі можа паўплываць на тое, што пры змене ўлады частка людзей захоча цалкам пазбавіцца ад гэтага свята ў календары афіцыйных падзей. Ці ўяўляеце вы сабе такое, што ў грамадстве можа пачацца дыскусія, ці не адмяніць нам усе святы савецка-лукашэнкаўскай эпохі? Хто б хацеў адрэагаваць, калегі? Ну, может быть, я поспробую. Тут, конечно, ёсць такі вядомы эфект, калі многія святы яны пачынаюць за кошт афіцыйнага злоўжывання просто ператварацца ў фармальнасць. Ну, я думаю, что тут з прысутных добра памятаць все-таки самы фінал існавання савецкага часу, калі вот все тыя парады на 1 мая, там на дзень кастрычніцкай рэвалюцыі, яны ўжо просто не ўспрымаліся, так, то есть яны просто былі штучнымі цырыманіяламі. Але, ну, тут такая перспектыва, конечно, можа чакаць і ўсе святы, якія зараз адзначаюцца ў Беларусі. Хаця наконт Дня перамогі, ну, в прынцыпе, яшчэ гэта свята, яно угрунтаванае у індывідуальнай памяці практычна ўсіх беларусаў, так, тому што вайна закранула ўсіх. Тут цяжка было знайсці тых людзей зараз у Беларусі, хто не мае там нейкіх дачыненняў па сваёй сямейнай гісторыі. І гэта, я думаю, ўсё ж такі будзе тым фактарам, які будзе прымушаць надаваць значэнне гэтаму святу. Вось гэта шалуха, як бы, вот з складаннем чыноўнікамі кветак. Яно, думаю, знікне, але у іншым фармаце гэта свята застанецца, і сама памяць пра вайну як такая, она, ну, відавочна, нікуды не знікне з беларускага грамадства. Дзякуй, Алексей. Калі ўсе згодныя, тады можам пераходзіць да фінальнага пытання, і яно таксама тычыцца 9-го пытання наконт 9 ці 8 траўня. Я папрашу тады усіх наших экспертаў выказацца все ж таки, ці можна лічыць 9 траўня святам, ці не лепш лічыць 8 траўня днём смутку і памяці, паколькі Беларусь па сутнасці страціла ў выніку вайны шмат людзей, тэрыторый засталася пад акупацыяй. То бок, для вас асабіста все ж таки 8 ці 9 дзень смутку і памяці ці дзень перамогі? Ну і кароткі каментар. Ну, для мяне і 8 і 9. Я ў дадзеным выпадку заўжды за плюралізм, як бы, і відавочна, што сама вайна яна была шматаспектнай, і таму хто святкуе 9, хто святкуе, ну, не святкуе, хутчэй згадвае пра вайну 8, ну, гэта не тое, што адно другому супярэчыць, і гэтыя два святы могуць саіснаваць. Дзякуй. Ну, я додам про
узнікнення вось гэтага падзела, чаму у адных краінах 8, у другіх 9. Справа ў тым, што першае пагадненне вось аб капітуляцыі Германіі было на самой справе падпісана яшчэ 7 траўня уначы з 7 на 8, і там был такі казус, што на гэтым падпісанні прысутнічалі журналісты, корэспандэнты, з якіх узялі літаральна падпіску, што яны не будуць разгалошваць, што фактычна спынення вайсковых дзеянняў павінна наступіць 8 о 23 гадзіне 1 хвіліне па берлінскім часе. Але вось сярод гэтых журналістаў быў корэспандэнт Associated Press Эдвард Кеннеді, які выпадкова пачуў выпускі нямецкай радыёстанцыі Фленсбурге, якая паведамляла, заклікала нямецкіх салдат спыніць вайсковыя дзеянні. І ён падумаў, што напэўна ўжо ўсё вырашана і можна не выконваць гэтыя 36 гадзін маўчання. І раніцай 8 траўня ён паведаміў сваёй рэдакцыі, што ўсё, пагадненне ўжо падпісана, Германія капітуліравала. І літаральна, там праз некалькі гадзін пра гэтую навіну зналі і ў Великабрытаніі, ў Злучаных Штатах Амерыкі, і высветлілася, і людзі адразу яны пайшлі на вуліцу святкаваць. А палітыкі яны былі пастаўлены ў сітуацыю, калі яны павінны былі даганяць гэта. І, напрыклад, той же самы Чэрчыль, ён выступіў о 3 гадзіне у дня і абвясціў, што все, вайна скончана, хаця фактычна яна павінна была быць скончана пазней ад 23:01. А чаму 9 у Савецкім Саюзе? Таму што па маскоўскім часе гэта ўжо 9 траўня, гэта 1 гадзіна і 1 хвіліна. Так што склалася гэта гістарычна, абсалютна выпадкова. А сёння гэтаму надаецца такой дадатковы сэнс. Глядзіце, мы святкуем так, наша перамога сапраўдная 9, а яны чамусьці там штосьці робяць у сябе 8. І просто трэба пра гэта ведаць і пра гэта тлумачыць, і ўсё. І гэтыя пытанні 8 ці 9 яны просто адпадаюць. Так для вас все ж таки 8 ці 9? Ці і то, і то? І тое. Тут розніцы няма. Гэта прырода, даруйце, гэта гадзіннікавыя гэтыя паясы. Яны розныя. Вось і ўсё. І зноў жа такі, гэта учынак Эдварда Кеннеді. Ён, дарэчы, заплаціў сваёй журналісцкай кар'ерай, яго пакаралі. Але дзякуючы гэтай асобе людзі на Захадзе яны пачалі святкаваць менавіта 8, і ўсё, гэта ўжо не выкрэсліш іх не прымусіш гэта рабіць інакш. Калі б не Эдвард Кеннеді, была бы ціша, і ўсё бы гэта абвясцілі ўжо 9 траўня, і тады бы быў адзін дзень перамогі і на Захадзе, і на ўсходзе. Вось і ўсё. Зразумела, таго Кеннеді застралілі. Ірына? Я падтрымаю калег, што тут пра сэнс дата, а не 8 ці 9, наколькі гэта важна. Для мяне гэта хутчэй пра прымірэнне і памяць, бо я ў тым ліку гэта бачу в кантэксце ўспамінаў. Згадваецца, это ўжо час, калі беларускія тэрыторыі былі вызваленыя, але шмат хто чакаў яшчэ сваіх, што яны вернуцца. І гэтыя ўспаміны, калі інфармацыя прыходзіць, што няма чаго чакаць, людзі загінулі, і гэтыя страшныя слёзы людзей. Вайна закончылася, але не вярнуліся любімыя, блізкія, і трэба жыць далей. І таксама я, напрыклад, узгадваю тое жыццё пасля Халакосту, людзей, якія не маглі знаходзіцца в тым жа
горадзе, дзе яны раней жылі, бо ўсё нагадвала пра тых, каго яны страцілі. Для мяне гэта фармат, што мы павінны памятаць, старацца прымірыцца, і тое, які фармат гэта ў свой час быў. Я спадзяюся, ён працягваецца ў Беларусі яшчэ на яме, калі прыходзілі прадстаўнікі амбасады еўрапейскіх. Гэта найбольш блізкі мне фармат, чым мілітарысцкія пляскі. Дзякуй. Ну і спадар Владимир, ваш каментар. Згодны, што розніцы істотнай няма, калі гаварыць пра 8 ці 9, і куды больш важна сам змест гэтага дня. Я паўтаруся, па маім разуменні, гэта дзень смутку і памяці, як бы, у вялікім рахунку. І дзе абсалютна няма месца з гэтым фанфарам, як бы, і калоннам баявой тэхнікі на парадах. Мне здаецца, што трэба вярнуць гэтаму дню такое абсалютна зразумелае чалавечае вымярэнне. Дзякуй. Дзякуй вялікі ўсім нашым экспертам. Тэма сапраўды складаная, няпростая, шмат пытанняў і не заўсёды ёсць канкрэтныя і ўсім адказы, якія падабаюцца. Але дзякуй, што вы былі сёння ў нашым эфіры. Дзякуй усім нашым гледачам. Іх было досыць шмат на гэтай трансляцыі. Дзякуй журналістам, якія да нас далучыліся. Дзякуй усім, хто цікавіцца гэтай тэмай. І будзем спадзявацца, што ў будучай Беларусі мы таксама будзем працягваць доўжыць гэтую памяць пра вайну і старацца рабіць гэта максімальна аб'ектыўна, не паддаючыся нейкім ідэалогіям і маніпуляцыям. Дзякуй усім. Дякую.